Мы разом унароўлі дадзены старт масштабнай народна-патрыятычнай акцыі Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі. Сёлета яна праходзіць пад дэвізам «З вялікай любою да малой радзімы». Падарункам для жыхароў раённага цэнтра стала спартыўная пляцоўка. Падрабязнасці ў матэрыяле нашага карэспандэнта Паўла Міхно. Гісторыя цеснага супрацоўніцтва Нараўлянскага района і Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі бярэ свой пачатак у 2006 годзе. За гэты час сумеснымі намаганнямі была аказана дапамога шматлікім сацыяльным аб'ектам. Дзіцячыя сады і школы, цэнтр карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі, радзільнае аддзяленне, непоўны пералік таго, што атрымалася абнавіць пры падтрымцы Федэрацыі прафсаюзаў. Кіраўнік Федэрацыі Міхаэл Уорда ў Нароўлі бывае часта. У мінулым годзе ён прысутнічаў на адкрыцці сучаснай дзіцячай гульнявой пляцоўкі. На гэты раз праграма візіту лідэра прафсаюзнага руху таксама была насычанай. Перш за ўсё, Міхаэл Уорда наведаў школу нумар 2 горада Нароўлі, дзе сустрэўся з таленавітай моладзю і педагагічным калектывам. У прыватнасці, тэмамі для абмеркавання падчас размовы з настаўнікамі сталі заробак бюджэтнікаў, пытанне цэнаўтварання, дэкрэт нумар 1 і праблема кароткатэрміновых кантрактаў. Пасля гэтага старшыня Федэрацыі прафсаюзаў разам з ліквідатарамі чарнобыльскай аварыі усклаў кветкі да мемарыяла памяці адселеных вёсак, а крыху пазней прэзентаваў жыхарам горада унікальную спартыўную пляцоўку пад адкрытым небам, якая не мае аналагаў у краіне па колькасці трэнажораў. Мы ведзім, што эти аб'екты, как первае, они будуць сюда ухожанымі, потому что это общий труд. Второе. Мы видим, что эти объекты нужны всем, независимо от возраста, независимо от рода занятий. Это для общего досуга и для общего потребления. Это тоже очень важный момент. Жыхары Нароўлі падарунак ацанілі і не пабаяліся апрабаваць новыя трэнажоры пад наглядам тэлекамеры. Прывёў внучку пасмотреть, ацаніць эту площадку. Очень хорошо для дзяцей, это будзе пасобіе, дзе чым занімацца. Гулять где-то, прогуляться. Это очень хорошая вещь. Давно ждал, когда построят. Буду теперь ходить с друзьями по вечерам. Я считаю, что это отличное решение сделать такой объект. Это интересно не только взрослым, но и детям. Подрастающему поколению нужно развиваться физически. Я думаю, это будет отличное подспорье в нашем городе. Завершился насыщенный на подзеі день концертом профсоюзной акции «Мы разом». У гэтым годе яна проходит под лозунгом «З вялікай любоўю да малой радзімы». На галоўнай плошчы города прадстаўнікі профсоюзаў и мясцовых органаў улады ушанавалі профессионалов розных галін, працоўнай дынастыі района и молодых специалистов. Павел Міхно, Василь Асіпцоў, телерадыокампанія «Гомель», з Нароўлі.